судовыя дакументы пачатку 20-го стагоддзя. Супер І кашорка. тут атрымалася, што знайшлі цэлую гісторыю адной сям'і. Вось, і тут апісваецца, там былі судовыя праблемы, бойка, вось, на сенакосе. І аказалася, што адзіным сведкам аказаўся бацька гэтага хлопца, які пабіў іншага суседа. Вось, і тут таксама былі пытанні, ці суд мае рацыю, ці не мае. Вось. Такі прыгожы почерк. Так. Бо гэта ўсё шэраг адной сям'і дакументаў. Ну і што ў выніку? У выніку суд змяніў трохі рашэнне, зменшыў пакаранне. Вось, але ўсё роўна там замест 2 месяцаў адсядзеў 1,5 месяца. Вось. А ён што там зрабіў? Ён пабіў, ударыў галаву малатком. Ой. Так. Суседа. Там быў нейкая праблема. Вось, яшчэ цікавы часопіс «Дні культуры». Зараз трымайце. Так. Зараз я... Это все, мне здаецца, не вот эта поножовщина, яна і зараз адбываецца. Вот такие. Вось. «Дні культуры» беларуска, 55-й год.